тое, што нам блізка, мае, мае дуны, а гэта мае дуны. Мая дошка у садочку, ружу, ружу. Я размаўляю па-беларуску, бо мая жонка з Беларусі, каб зразумець яе краіну, яе культуру, яе гісторыю, трэба размаўляць па-беларуску. Малым сэз студэнтаў, якія здаюць экзамены, каб знайшлі плату адпаведную і падрытоўкі і інтарэса. У Беларусі вельмі цікавая моўная сітуацыя, існуе беларуская мова, і там жыве шмат беларусаў, але аднак яны не гавораць на сваёй мове. Цяпер усё менш людзей гавораць па-беларуску. Дзе будзе дудар, дудзе на дудзе, дудар ночы спаць не будзе. Пачалі ехаць па вуліцы танкі і ракеты. І гэта было першы раз у жыцці, калі я бачу танкі і ракеты. І такое не можа быць у нас, што ёсць нацыяналістычныя святы з танкамі. Вядома, што так складана знайсці дзіцячыя кнігі па-беларуску. Вядома, калі шукаць ёсць, ёсць, вядома.